Вы глядите на телеканале МКТБ информационный выпуск «Новины час мясцовы». У студии працуе Юлия Круг и галоўнае сёння. Минская область адзначае 80-годдзе з дня утварэння. Асаблівая увага сферы аховы здароўя, прыярытэту ў прамысловасці, стварэння новых вытворчасцей і дынамічнае развіццё тых, якія ўжо існуюць, заявіў губернатар Мінскай вобласці. Светлае ражство надзею прынясло, у праваслаўных хрысціян працягваюцца калядкі. Мінская вобласць адзначае 80-годдзе з дня ўтварэння. Асноўныя ўрачыстасці адбыліся ў Палацы Рэспублікі і Мінскім аблвыканкаме сёння 15 студзеня. Былі ўшанаваны асобы, удостоеныя ўзнагарод Савета міністраў і Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. Мінскага аблвыканкама таксама адбыліся ўрачысты сход і святочны канцэрт, прысвечаны 80-годдзю з дня ўтварэння Міншчыны. А днём раней, 14 студзеня, у Палацы Рэспублікі адбылася генеральная рэпетыцыя мерапрыемства за ўдзелам народных і заслужаных калектываў. У фае Палаца Рэспублікі афармляліся і усталёўваліся стэнды, разгортваліся выставы дасягненняў народна-гаспадарчага комплексу Мінскай вобласці. У тым ліку тавараў прамысловых прадпрыемстваў і фотавыставы. Падрабязна пра тое, як праходзіла ўрачыстасць, глядзіце 16 студзеня. Старонкі гісторыі Мінская губернія існавала да 1921 года. Затым, па вядомаму Рыжскаму дагавору, заходняя частка яе тэрыторыі апынулася ў складзе Польшчы, а ўсходняя ў складзе Савецкай Беларусі. Да 1926 года ў БССР правялі адміністрацыйна-тэрытарыяльную рэформу. Яна падзяліла рэспубліку на 10 акруг і 100 раёнаў. З'явілася Мінская акруга з 11 раёнамі. У 30-х гадах чарговая рэформа прывяла да ліквідацыі акруг і падпарадкавання сталіцы каля 75 раёнаў. У 34-м, пасля эксперыменту з далучэннем да гарадоў сельскіх населеных пунктаў, зноў аднавілі акругі і асобныя раёны. Адміністрацыйна-тэрытарыяльнае дзяленне стала нагадваць 20-е гады, але цяпер улады Мінскага раёна размяшчаліся не ў Астрашыцкім гарадку, а ў самой сталіцы. Толькі 15 студзеня 1938 года першая сесія Верховнага Савета СССР прыняла рашэнне аб стварэнні на тэрыторыі БССР абласцей – Віцебскай, Гомельскай, Магілёўскай, Палескай і Мінскай. Працэс адміністрацыйна-тэрытарыяльнага ўладкавання нашай вобласці быў доўгім і завяршыўся ў 1960-х гадах, калі канчаткова сфармаваліся раёны, якія існуюць і цяпер. Сёння працаўнікі Міншчыны працягваюць слаўныя традыцыі многіх пакаленняў, умацоўваючы самадданнай працай славу роднага краю. Стварэнне новых вытворчасцей і дынамічнае развіццё ўжо дзейнічаючых. Такі прыярытэт у прамысловасці для Мінскай вобласці. Старшыня Мінскага аблвыканкама Анатолій Саченко адзначыў, многае трэба будзе зрабіць у сацыяльнай сферы. Працягнецца будаўніцтва жылля, у тым ліку з дзяржпадтрымкай. Асаблівая ўвага сферы аховы здароўя, будуць стварацца цэнтры спецыялізаванай медыцынскай дапамогі. Міністэрства аховы здароўя адобрыў распрацаваную канцэпцыю. Плануецца, што такія цэнтры будуць працаваць у Барысаве, Маладзечне, Салігорску і ў Бараўлянах. Абсталюем іх самай сучаснай медыцынскай тэхнікай, прыцягнем высокакласных спецыялістаў. Жыхарам Валожына і Вілейкі не трэба будзе ехаць у Мінск, дастаткова звярнуцца ў цэнтр спецыялізаванай медыцынскай дапамогі ў Маладзечне, удакладніў Анатолій Саченко. Новый формат профсоюзных прыёмаў з канца 2017 года ў рамках двухбаковага пагаднення да прафсаюзных юрыстаў далучаюцца супрацоўнікі пракуратуры. На думку спецыялістаў, сумесная праца дазволіць найбольш аператыўна рэагаваць і вырашаць праблемы, з якімі прыходзяць людзі. Так як прадстаўнікі Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі і пракуратуры прама на месцы могуць абмеркаваць усе нюансы і прапрацаваць план далейшых дзеянняў па абароне правоў работнікаў.
ажыццяўляць нагляд і грамадскі кантроль за выкананнем заканадаўства аб працы, а таксама абменьвацца інфармацыяй і прапановамі па ўдасканаленні заканадаўства і правапрымяняльнай практыкі. У апошні час істотна ўзрасла эфектыўнасць сацыяльнага дыялогу. Людзі працы жадаюць годнай зарплаты і пенсіі, хочуць жыць лепш, і прафсаюзы Беларусі адкрыты да такога дыялогу. З года ў год карэспандэнты МКТБ, удзельнікі прыёмаў, рэйдаў, акцый, семінараў, цырымоній ушанавання працаўнікоў, турыстычных злётаў і іншых мерапрыемстваў, ініцыіруемых Федэрацыяй прафсаюзаў Беларусі. Сумесна рэгіянальны тэлеканал і прафсаюзы працуюць над нашай агульнай задачай абараняць правы і інтарэсы людзей, якія пражываюць у рэгіёне Мінскай вобласці. Супрацоўніцтва – гэта сацыяльнае партнёрства, у цэнтры якога заўсёды стаіць чалавек. Сямейны бізнес под адным дахам. У Маладзечынскім раёне праваахоўнікі рассакрэцілі мясцовых бутлегераў. Па аператыўнай інфармацыі, самагонную вытворчасць мужчына са сваёй жонкай разгарнуў адразу ж у доме, для гэтага ўмантаваў апарат у печ. У выніку міліцыя канфіскавала і знішчыла 600 літраў брагі і 45 літраў гатовай прадукцыі. Справа накіравана ў суд, падазраваным пагражае штрафу па меры 30 базавых велічынь. З'ехала ў Расію 15 год таму. Зніклую маладзечанку знайшлі ў жаночым манастыры. Як расказалі ва ўпраўленні ўнутраных спраў Мінаблвыканкама, 43-гадовая Калюта Валянціна Пятроўна з Маладзечна была знойдзена ў кляштары ва Владзімірскай вобласці. Беларуска з'ехала ў суседнюю краіну 15 год таму і знікла. Жанчына, і зараз усё ў парадку, яе жыццю і здароўю нічога не пагражае. Дарэчы, прапажа маладзечанкі не звязана з крыміналам. Інфармацыя пра пошукі зніклай Валянціны Пятроўны раней гучала ў эфіры тэлеканала МКТБ. Кожны другі з дыпломам. У першай дэкадзе студзеня ў гарадах Мінскай вобласці праходзіў трэці этап рэспубліканскай алімпіяды па 17 школьных прадметах. 46 старшакласнікаў нашага раёна з 99 вярнуліся дадому з дыпломамі. Удала маладзечанцы выступілі па хіміі, нямецкай, англійскай і рускай мовах, біялогіі і інфарматыцы. Львіную колькасць узнагарод сабралі школьнікі з устаноў адукацыі новага тыпу. Найбольшая колькасць дыпломаў – 13 у вучняў гімназіі нумар 10. Затым у турнірнай табліцы размясціліся каманды гімназіі нумар 6, 7 і гімназіі каледжа мастацтву. У іх па 8 дыпломаў. Свае пераможцы ёсць і ў іншых школах. Цяпер старшакласнікі будуць рыхтавацца да фінальнага рэспубліканскага этапу алімпіяды, які пройдзе ў канцы сакавіка. Светлае ражство надзею прынясло. У праваслаўных хрысціян працягваюцца калядкі. Гэта час для цёплых сустрэч, міласэрнасці і дапамогі іншым. У палацы культуры Маладзечна сабраліся людзі з абмежаванымі магчымасцямі, каб упершыню усім разам адсвяткаваць Божае нараджэнне і сустрэць стары Новы год. На свяце пабывала і наша здымачная група. Навагодні антураж у палацы культуры не паспяшаліся зняць, як у іншых установах, яшчэ да праваслаўных каляд. Таму атмасфера самая святочная. Удзельнікі мерапрыемства – людзі з рознымі захворваннямі. Жыццё многіх з іх абмежавана сценамі кватэры і зносінамі па камп'ютару. У лепшым выпадку. Для некаторых з хаты выбрацца ўжо подзвіг, але яно таго каштавала, бо тут столькі эмоцый адразу. І галоўнае, не адчуваеш сябе за салодкім сталом у нечым абдзеленым, калі побач тыя, хто разумее цябе з паўслова, а віншаванне іерэя Евгения Саўчука прыўносіць светлую нотку надзеі. Господь приходит как целитель, как врач, чтобы наши эти раны, нанесенные самим себе грехом, вот этот вред, исцелить нашу душу. Чем? Своей силой, своей помощью. И сила, действующая Божья в нас, называется благодать. Когда она нам с вами подается? Когда мы живем в церкви. Пакуль усе слухалі загад снежнай каралевы, а казачныя персонажы цешылі гасцей, двое удзельнікаў вечарыны, Іван Паляшчук і Наталья Карпович, неўпрыкмет зніклі з залы, каб пераўтварыцца ў галоўных персонажаў свята, без якіх ні новы, ні стары Новы год ніколі не абыходзяцца. Між іншым, Дзед Мароз Іван Паляшчук, у былым будаўнік, сам напісаў сцэнарый, дзе знайшлося месца і пад забытым шлягерам, і конкурсам-розыгрышам. Мы так стремились сюда, что вот даже мы в больнице лежим, но решили отпроситься. Врачи хорошие, они отпустили ради общения с нашими сотоварищами, друзьями.
Вот. Мы с удовольствием приехали, и сейчас вот видим, что мы не зря приехали. Мы желаем, чтобы общение с другими людьми, себе подобными, больными, такими, что не давать им одиночество, чтобы они не оставались одни. А потым быў парад талентаў. Госці і удзельнікі дэманстравалі па чарзе свае артыстычныя здольнасці, атрымлівалі за ўдалыя адказы сувеніры ад клубнага аб'яднання «Вербачка», загадвалі пад стары Новы год патаемныя жаданні. Кіраўнік духоўна-патрыятычнага аб'яднання «Светач» пры Палацы культуры Ларыса Сысун по сакрэту расказала, што жадаючых паўдзельнічаць у імпрэзе было нашмат больш, але для пачатку вырашылі зладзіць мерапрыемства такім вось чынам. Атрымалася па-дамашняму цёпла, шчыра і артыстычна. Людзі з абмежаванымі магчымасцямі на развітанне жадалі адно – давайце бачыцца часцей. Алла Маркелова, Алексей Андреевскі, МКТВ. Гэта ўсё, што мы паспяваем вам расказаць. Новы агляд падзей глядзіце 16 студзеня. Заставайцеся з намі. Усяго добрага і да сустрэчы.